Поговорим про чиновников или исполнителей в системе тюремной. Какой у вас был опыт? Действительно усталость есть от Лукашенко? Вы это чувствовали во время своего заключения, например? Или на вот этом уровне все за, ну, потому что это же их руками репрессии творятся? Отрицательный отбор, к сожалению. Там Да. насамрэч людзі розныя. Шмат хто сапраўды адчуваў бы сябе больш спакойна пры іншым чалавеку, іншым дыктатары, можа быць нават пры прэзідэнце Пуціне, чым прэзідэнце Лукашэнку. Такое ёсць, і сімпатыі да Расіі сярод сілавікоў яны большыя. Але адначасова трэба сказаць, вот развіваецца такая па военной псіхалогіі, можа быць, лепш перапільнаваць, чым недапільнаваць, як гэта кажуць, так, лепш перастарацца, там мяне паправяць, калі што, чым недастарацца. Вот недастарацца і быць звольненым за, там, скажем, сімпатыю да палітычных, это, напэўна, самы вялікі страх у чынавенства ў гэтым сілавым блоку. Тут, мне здаецца, трошкі іншая псіхалогія, але таксама хотели б, напэўна, каб без Лукашэнкі. Там, я думаю, што ёсць глеба, ёсць люфт для там расійскіх разведак, спецслужбаў, якія працуюць, там ёсць сур'ёзныя глебы для унутранага перавароту. Это тое небяспечнае, што можа чакаць Беларусь. І ў гэтым плане сапраўды я згодзін з паралеллю адносна позняга Сталіна. Тут зло мае сваю логіку, свой маразм, там свой канец, сваё выраджэнне, вось блізка сімптомы таго, што мы вот назіраем якраз штосьці такое фінальнае у жыцці гэтай дыктатуры. Але вот што будзе пасля, гэта галоўнае пытанне. Ці гатовыя мы да гэтага? Вот тут пытанне да нас, да тых, хто, можа быць, хацеў бы бачыць Беларусь зусім іншай.